Я буду гаварыць аб першым каханні дзяўчыны, аб тым, як красуецца пышнымі краскамі маладая душа, чыстая, як нябесны, аб тым, як красуецца пышнымі краскамі маладая душа, чыстая, як нябесны блакіт, і глыбокая, як марское прадонне з вострых, магутных акордаў. Як прыемна, як радасна чуць гэтую жаркую блізкасць, гэту смелую сілу, што цягне к сабе, прымушае забыцца на ўсё чыста, і глядзець бясконца ў дзіўна глыбокія чорныя вочы. Падпішыце, калі ласка, як-небудзь, каб вам было зразумела, што гэта ваш аркуш, і перадавайце на першы шэраг. Лезь туди. Тіні будуть по твари, серце точить нуда. Сьогодні ліпший товариш може тебе продать. Сьогодні не вірить нікому, може я сам шпіон. Стиснуть руками скроні, нехай погасне огонь. Многие мають сховы, в шклицах червоних маніст. Скажи по-своєму слово, крикнуть, ти шовініст. Будет золото в кости, будет софийский звон. Пришли вы до нас в гости, и нам надели огни. Дзякуй. Гэты верш вельмі добра перадае атмасферу тагачасную, так? Вельмі добра. Варта сказаць, што Ганна Северынец некалькі гадоў таму знайшла пераклад Алеся Дудара пушкінскага Анегіна, які лічыўся страчаным, але цудам некім захаваўся ў пляменніцы паэта. Так? Міхась Чарот, наступника ласка. Маеце? Ласка. І що у нас є? Я не чекав и не гадал, бо жив с открытой душою, что склене лютая беда подружить с допытом стурмою. Продажные здрайцы лихвяри меня затиснули за граты, я присягаю вам, сябри, мои Полин, мои Варин, кажу вам, я не виноват. Так, дякую вялікі. Гэты верш з'яўляецца апошнім вершам Чарота. Ён быў надрапаны на сцяне турэбнай камеры, уяўляеце? Вось і захаваўся такім чынам. І яшчэ адзін верш тады, так, ёсць? У меня такі моцны верш, які быў напісаны ім у 1922 годзе, называецца «Бунтар». Я шумлівы чарот, я мяцежны бунтар, я балота буджу гучным шумам, у вадзе я жыву і абмыць дажджом хмар, але змоўкнуць не дам вам сваім струнам. Уздыму дух людзей, прабуджу іх ад сну, славу, будучнасць я ім прарочу. Я мяцежны бунтар, клічу жыцця вясну, клічу к працы свабоднай і творчай. Як не чуюць мяне, я мацней загуду, дам гучнейшы акорд песні новай, а каб змыць зямлі бруд, скалыхну я ваду, што дажджом налілася свінцовым. Чаму ж вы, песняры, што будзілі людзей, чуць не хочаце песні Чарота? Нашы песні, наш кліч, бо адных мы грудзей, край адзін наш, то наша балота. Дык шумі, як шумеў велікан Ясакар, шапаці спелы колас у полі, а я песню сваю буду пець. Я бунтар, буду клікаць народ свой даволі. Даволі. 30-х годов, а именно тих поетів, які були арештовані, які загинули у 37-му годі, були розстріляні, які загинули у турмі ці у ссылці. Ось. І його життя було так само коротким, він прожив 27 годов, хотів жити, і це відовочно з його твору, з його віршів. І один із його віршів називається «Жадання». Адыходь трывога, забирай с собой, плачь и крыўду хлопца с шулою душой. Ты одна сягоння мне своя міжню, быццам я згараю ў песенным агні, быццам я далёка ў вочы б'е туман, і нічога светлага больш у жыцці няма. Ах, мой край каханы, залаты мой край, не хочу так рано ў песнях дагараць.
Я еще жил так мало пел. Но так дайте же, братцы, мне пожить теперь. Дайте на прыволі серце сіно зліць, каб другімі марыць. Я двойчы таксама улез у гэтую гісторыю з нерасстралянай паэзіяй. 2 гады таму калега Сергей Будкін замуціў, по-добраму замуціў культурны вельмі важны праект, раскруціў 12 музыкаў альбо гуртоў, пакласці на музыку вершы 12 рэпрэсаваных паэтаў. Больш за тое, запрасіў літаратуразнаўцаў, літаратараў чытаць пра іх адкрытыя лекцыі. Вось я пра дваіх, пра Тодара Кляшторнага, які сёння гучаў, і пра Юлія Таубіна чытаў 2 лекцыі. Праводзіў канцэрт выніковы з гэтых 12 песень. І так я падсеў на тэму Таубіна. Такім ён, мне здаецца, з аднаго боку геніяльным, а з іншага боку недаацэненым, што проста сел на кніжкі ягоныя 20-х гадоў і пачаў адкопваць нешта, што не перавыдавалася, і выдаў вось такую кніжачку у серыі. Можа быць, нехта яе бачыў, альбо бачыў вокладку ў інтэрнэце. Яна адразу зрабілася рарытэтам, яе выдаў Зміцер Колас у сваёй серыі «Паэты планеты». Это адзін з першых беларускіх аўтараў сярод замежных. Можа быць, я прачытаю спачатку штосьці светлае, а потым нешта трывожнае з яго. Глядзіце, што ён робіць. За некалькі дзесяцігоддзяў да Міхася Стрэльцова, які прыдумаў гэты культавы вобраз, сена на асфальце, паяднаў горад і вёску ў адным вобразе, што піша ў 29-м годзе Таубін. Адкінуўшы фіранку, гляджу праз пыл і дым. Сялянская фурманка на бруку гарадскім. Вітрыны і афішы, і коміны ўгары, паветра дымам дышаў, паветры дым і крык. І вось яна мінае манто і паліто, спакойныя трамваі і дзёрзкія аўто, і ў вуліц ліхаманку, і ў спёку, у пыл і дым. І мчыць мая фурманка па бруку гарадскім. Ваша шаноўная, вельмі кампетэнтная выкладчыца сказала, што ён вельмі маладым сышоў у 26 год, але спынілі яго фактычна рэпрэсіямі ўжо ў 21. Ён некалькі год правёў у Расіі і не мог пісаць па-беларуску. Ён перайшоў на рускую мову, ён перакладаў на рускую мову замежных паэтаў. Яму здавалася, што публікацыі дзесьці там у Маскве яго уратуюць. Ні халеры, нікаго не ўратавалі ніякія публікацыі ні ў Маскве, ні дзе. Глядзіце, я прачытаю вам верш, які называецца «Смерць». Гэта адзін з нізкіх з 5 вершаў. Кожны фактычна называецца «Смерць». Яму 21 год, і ён з надзеяй, як бы ўзахлёб, радуючыся жыццю, гэтым аптымізмам дзеліцца. А мы-то ведаем, чым усё скончылася, і таму чытаецца гэта зусім па-іншаму. Калі я буду паміраць і рабіцца дакучным целам, а я хачу, каб гэта было не хутка, таму я цяпер хачу жыць. Жыць жыццём аднаму мне зразумелым, жыццём уласцівым толькі мне аднаму. Бачыць, як сонца смяецца на брудным вакне, акунаць сваё цело ў халодныя ўлонні рэчак, плысці па моры у рыбачым чаўне, хадзіць па полі сярод цнатлівых грэчак. Я хачу спатыкаць сяброў і таварышак, маладых і сталых, хачу даверлівых жаночых пацалункаў і моцных поціскаў мужчынскіх рук, каб адчуванне жыцця ніколі мяне не пакідала, поўнае і шматкаляровае, як вясёлкавы паўкруг. І я хачу наведаць аграмадныя гарады, далёкія краіны з мовамі чужымі. Я хачу, каб свет, паветра, сухазем'я і вады жыў, дрыжаў у кожнай самай дробнай маёй жыле, каб мяне хвалявалі страты, здабыткі, развітанні і стрэчы, каб я мог сказаць пра сябе: я жыў, пакуль тэрмін мой не прыйшоў, каб мяне праціналі сваёю магутнасцю рэчы блізкіх маіх спадарожнікаў, таварышоў. Хачу жыць, падаючы, але не занепадаючы, высока паднятым сілай часоў, здабыць сталае месца на гале земной.
ведаю свае заганы. Але гэта моя задача. Мне 21 год. Жыццё не за, а перада мной. Часто згадываю сабе гэтае. Мне 21 год. Жыццё не за, а перада мной. Яго старэйшы калега, таксама з яўрэйскай сям'і, толькі гэты не пераходзіў на беларускую мову, хоць перакладаў беларускіх паэтаў на мову ідыш, і ўвогуле зрабіўся адным з самых вядомых паэтаў і пісьменнікаў, які пісаў на ідыш. Ён прэзідэнт габрэйскага пэн-клубу. Ён паэт, якога на дзесяткі моваў перакладалі, які быў зоркай берлінскіх, скажем так, салонаў, а нарадзіўся ён на Смургоншчыне. Завуць яго Майсей, калі у беларускай версіі, да? Альбо Мойшы Кульбак. Выходзіць яго проза, выходзіць яго паэзія. І я ціхенька таксама спрычыняюся, стараюся перакладаць нешта. Дазволіце мне пару вершаў. Дзякуй Сергею Шуку. Я не ведаю, і видиш, да сораму свайго. Мне просто вельмі шкада, што мы на ўзлёце страцілі такую зорку, і вельмі хочацца вернуць яго, каб мы бачылі, якія класныя паэты у нас былі і ёсць. Давайте такі тэкст прачытаю. Ён смутны, філасофскі. Можно сказать, может быть, маленькая поэмка, якая называется «Вельт. Свет». Свет. Тысячи обличчаў и прикмет. Миллион дорог, дородной мэты. Иду, не ведаю куды, ды прагну ведаць, хто і дзе ты. Я — гэта ты. Тым саладзей, чым больш суворы кліч тваіх раўніну. Б'е ў сэрца, як папрок. Хачу прыпасці да тваіх грудзей, з раслінаў, з чарназёму, і быць табой, і цалаваць твой крок, што прывядзе дадому. Свет, крочу да цябе, мой дар, мой скарбе, злятае з плеч цяжар. Свет, крочу да цябе, мой дар, мой скарбе, злятае з плеч цяжар, і хмельная бруя за светлынёю след нясе, і ў кожнай сцежцы, кожнай фарбе ты. Гэта я. Святло не гіне, схаванае ў людское цела, старым віном у гліне, у збане, а звонка б'е з глыбінь у далячыне. Свет шматгалосая капелла, што ўва мне скіпела з мяне імкне. Свет знікнуў у распяяным небасхіле, без клеткі плоці, нежывой, растану у зыркай ноце, зорным пыле, ці проста лягу паміж іншых твой каменчик на могиле. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, прамяністы бязмежны прасцяг. Абганяючы ногі, што топчуць мяне, слаўлю п'яную радасць земную. Я іду, я смяюся у кожным акне, і не чуе ніхто, і ніхто не зірне, як мяне гэты свет карануе. Мойшы Кульбак. Колькі дорог трэба людям прайсці, каб людзей дараслі. Колькі начэй над падобам ляці,